Прывітанне! О, здаецца, паспеў. Лепш прыбегчы першым, чым спазніцца. Добрага ранку. Прывітанне, Настя. Я віншую цябе. Трымай. Дзякуй, Лесічак, мне вельмі прыемна. Толькі з чым ты вырашыў мяне павіншаваць? Як з чым? Са святам? Лесік, я пакуль не разумею, з якім. З міжнародным днём дзяўчынак. Ух ты, якое цудоўнае свята. Трэба хуценька павіншаваць сваіх сябровак. Дзяўчынкі, віншую. Добрага ранку! Што тут адбываецца? Прывітанне, Касечка. Я тебе віншую. Дакладней, Лесік нас віншуе. А не, мы з Лесікам віншуем і цябе, і ўсіх нашых гледачоў. З міжнародным днём дзяўчынак. Дзякуй! Лесік вось кветкі падарыў. Вось гэтыя? Так. Вельмі прыгожыя. Табе падарыў, а мне не. У мяне быў толькі адзін букет. Касечка, трымай. Дзякуй! Толькі цяпер ты будзеш без кветак. Трымай, калі ласка. Зноў не так. Бяры іх сабе. Не-не-не. Дзяўчынкі, спыніцеся. Лесік, ты сам вінаваты. Мог бы і 2 букеты прынесці. Ні ў чым Лесік не вінаваты. Ён хацеў як лепей. Так і было. А што калі паставіць кветкі ў вазу, і няхай яна будзе стаяць вось тут? Правильно. Букет будзе упрыгожваць адразу весь пакойчык. І будзе і маім, і тваім, Настачка. Правильно. Для ўсіх дзяўчынак адначасова. Тады трэба адразу пажадаць усім дзяўчынкам кветкавага настрою. І хлопчыкам таксама. А ім навошта? Сёння ж свята дзяўчынак. За тое, што яны у нас самыя разумныя, смелыя і мужныя. Такія, як наш Лесік. Дзякуй. Яшчэ самы час які-небудзь святочны мультфільм паглядзець. Я ведаю такі. А што вы робіце? Свята адзначаем. Якое? Вясёлых насоў? Амаль што. Не толькі ты ўмееш цікавыя святы знаходзіць. А што вы такое адшукалі? Ну паглядзі на нас і здагадайся. Вы ж не вырашылі ў сабачак ператварыцца? Лічыцца, што нос у сабакі самыя тонкія пахі можа адчуць. Пах сасіскі, кісалодкай косткі, гэта я разумею. Толькі мы зараз зусім іншыя водары ўдыхаем. Лесік, а што ты адчуваеш? Які водар? Водар? Трошкі кветак, а трошкі... Лесік, удыхні яшчэ разочак. Лесік, Лесік, я ж прасіла проста удыхнуць, а не сядзець быццам ты пад ваду залез. Фу! Ой, дзяўчынкі, вы мяне зусім заблыталі сваімі водарамі. Раскажыце, што вы тут рабілі? Мы адзначаем дзень удыхання восеньскага паветра. Няўжо восенню паветра нейкае асаблівае? Так, а ты сам паспрабуй. Толькі зрабі гэта па ўсіх правілах. Удыхнуць і затрымаць дыханне? Трэба стаць вось так. Быццам птушка ляціць. Лесік, рабі ўсё, як Настя кажа. І вы паўтарайце са мной разам, гледачы. Становімся на адну нагу і быццам ляцім. І пры гэтым трэба дацягнуцца да носа і зрабіць так, як паказвае Настя. Вось. Удыхаем. І цяпер трэба павольна ўдыхнуць. Удыхаем. Лесік, што ты Што адчуваеш? адчуваеш, а? Нічога. А вы, сябры, што адчуваеце? Калі сёння ўсё правільна зрабіць, можна адчуць сапраўдны водар восені. І яшчэ пачуць, пра што гаворыць каляровае лісце, якое падае з дрэў. Ніколі не ведаў, што лісце можа гаварыць. Яшчэ як! Прычым раніцай яно размаўляе пра адно, а ўдзень пра другое. Самі прыслухайцеся. Калі ідзеш па дыване з лісця, можна пачуць сапраўдную музыку восені. Дзяўчынкі, памаўчыце хаця б хвілінку. Чаму? Я буду ўдыхаць паветра і слухаць музыку восені. Слухай, слухай, а мы пакуль мультфільм паглядзім. Апсі!
Лесик, что с тобой? Сам не ведаю. А коли ты захвореть поспел? Не треба мяне бояться, я не хворый. Не хворые не чхают так, что увесь доброранок дрожит. А я не чхаю. Лесик, спыніся, бо мы з Насті тебе отсюль выгоним. Сядзі і чхай сабе за сцяной. Лесик, ты, напэўна, вельмі старанна восеньскае паветра ўдыхаў, дослухаў асеннія лісці. Так и есть. Сами меня навучили. А теперь я чхаю и спыніцца не могу. Лесик, это уже пачынае мяне злаваць. Ты можешь хотя б трошечки посядзець тихо? Могу. Докладней не могу. Трэба Лесіка до доктора адвезці. І няхай яму много-много уколаў зробяць. Навошта мне уколы? Так, для парадку. Лічу, што Лесіка без уколаў абыдзецца. Ого, обойдуся. Настя, тут з Лесиком складаны выпадак. Трэба не яго до доктора везці, а доктора до нас клікаць. Так і зробім. Кася, тэлефануй. Я мігам. А може не треба доктора? Трэба. І давайте зараз узгадаем правілы для тых, хто любіць пачхаць ці пакашляць. Паўторым этикет. Менавіта яго. Доктор до Лесика прыйдзе. Дякую, Кася. Кася, долучайся до нас. Мы тут абчхі этикет паўтараем. Я такі добра ведаю. Няхай наши гледачы пра яго раскажуць. Тады адкажыце, як правільна чхаць? Гэта ўсе ведаюць. Нос трэба прыкрываць насолкай. А яшчэ адкажыце, як правільна кашляць? Хе-хеці, хе-хі. Не, я не пра тое пытаюся. Куды нос паварочваць, калі кашляеш? Складанае пытанне, але адказ на яго толькі адзін. І нашы гледачы цудоўна яго ведаюць. А я? Послухайте мой отказ. Калі кашляеш, рот трэба таксама прыкрыць насолкай. Паварочваешся і схіляешся да насолкі. І гаворым ёй. Ці, як яму падабаецца. А што рабіць, калі насолкі няма? Тады трэба кашляць у згіб рукі. Вось. Ой, а мне чхаць і не хочацца. О, гэта цудоўна. А я толькі хацеў абчхі этикет праверыць. Лепш паўтарыць правілы, каб абчхі да цябе ніколі не прычапіўся. Апранацца па надвор'і. І есці восеньскія вітаміны. Гэта садавіну і гародніну. І часцей усміхацца. Той, у каго добры настрой, менш хварэе. Ой, трэба зноў доктору патэлефанаваць, каб да Лесіка не ішоў. Ён уже здаровы. Я мігам. А я прапаную пакуль што усім паглядзець мультфільм. А давайте яшчэ адзін мультик паглядзім. Я не супраць. І я таксама. Але нашы настаўнікі і выхавацелі ўжо чакаюць нас. І сябры выходзяць з заплечнікамі. А па дарозе ў школу можна столькі абмеркаваць. І пра многае дамовіцца. Напрыклад, пра тое, што пасля урокаў разам пагуляць у двары. А заўтра зранку мы зноў сустрэнемся У нашым добраранку! Не праспіце.